Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Апошнія дні кастрычніка адзначыліся значнымі падзеямі і мерапрыемствамі ў палітычным жыцці Беларусі, а можа быць і нават рэгіёна нашага. Па-першае, у Мінску праходзіла пасяджэнне асноўнай групы Мюнхенскай канферэнцыі бяспекі. І, па-другое, у Мінску была дэлегацыя ЗША на чале з памочнікам дзяржсакратара ЗША Уэсам Мітчелам. Пра гэтыя падзеі, пра вынікі гэтых мерапрыемстваў і візітаў і пра тое, як змяняецца, калі змяняецца стаўленне да Беларусі ў свеце, мы сёння пагаворым з палітолагам, кіраўніком экспертнай ініцыятывы «Мінскі дыялог» Яўгенам Прейгерманам. Добрый дзень, Яўген. Добрый. Яўген, з чаго пачнем? З канферэнцыі, у працы якой вы бралі удзел у якасці, як там правильно сказаць, спікера, удзельніка? Там было две катэгорыі: удзельнікі і назіральнікі. Я вось быў сярод удзельнікаў. Ну, все-таки удзельнік нават, не назіральнік. І ці ўсё ж таки з памочніка дзяржсакратара яго візіта? Што больш значна, на ваш погляд? Та я думаю, і тое значна. Ну, канечне, канферэнцыя крышачку больш прыкметная, шмат па якіх паказчыках, і гучыць яна значна даўжэй, чым вось гэты візіт. Так што можам з яе пачаць. Ну, давайте тады пачнем з гэтай мюнхенскай групы асноўнай, мюнхенскай канферэнцыі. Давайте вот для тых людзей, можа, хто не асабліва унікае ва ўсе падрабязнасці, у чым адметнасць, у чым важнасць таго, што гэтая асноўная група вырашыла месцам свайго правядзення, свайго пасяджэння абраць Мінск? У чым важнасць для нас, для Мінска, для нас, да? найперш, безумоўна. Гэта ўсё ж такі, я ведаю, шмат каму гэта не падабаецца, але яшчэ адзін такі факт, што Беларусь сапраўды умацоўваецца вось у гэтым спрыняцці у свеце, у Еўропе, як тэрыторыя, дзе камфортна могуць збірацца прадстаўнікі супрацьлеглых поглядаў і нават краінаў, якія паміж сабой знаходзяцца ці ў стане вайны, ці недзе там вось могуць апынуцца ў стане вайны. Камфортна вось з пункту гледжання таго, што яны сюды могуць прыязджаць і адчуваюць, што тут як бы нармальна адбываецца гэтая самая дыскусія. І чаму гэта ўвогуле важна для Беларусі? Такая вось пляцоўка, гэта нейтральнае такое пазіцыянаванне ці сітуацыйны нейтралітэт, як яго яшчэ можна вызначыць, які праяўляецца у тым ліку ў прадстаўленні сваёй пляцоўкі. Ну, таму што гэта таксама пэўны такі фактар нашай беларускай бяспекі. Калі ўжо зусім проста казаць, то у нас пры тых умовах, у якіх мы знаходзімся, і міжнародных варунках вакол нас ёсць две такія вялікія альтэрнатывы. Ці быць вось гэтай пляцоўкай, куды людзі прыязджаюць, ці быць тэрыторыяй, куды з'язджаюцца розныя там войскі, ну, не ў першую чаргу, а войскі расійскія, да, там база, а калі адбываецца вось такое, то тады зразумела, што да нас вялікая цікавасць розных там узбраенняў з боку краінаў НАТО. Ну, то бок, то быць такой тэрыторыяй, куды ўсе накіроўваюць свае ўзброеныя сілы. Ну, гэта крышачку, канечне, такое простае абагульненне, але, ну, вось, я думаю, што гэта паказвае, чаму вось такія менавіта рэчы тут для Беларусі важныя. Можна назваць там топ-5-6 асоб, якія былі прысутнічалі, удзельнічалі ў гэтай канферэнцыі, якія можна сказаць, што вау, такога ніколі не было, ці это вельмі знакавы прыезд такого чалавека? Тут я бы сказаў, што не трэба засяроджвацца на персаналіях. Ну, зразумела, што калі па персаналіях казаць, то я паглядзеў сёння журналісты розныя. Яны ў першую чаргу былі зацікаўлены ў каментарах прэзідэнтаў, прэм'ер-міністраў, міністраў замежных спраў, якія тут прысутнічалі. Але я думаю, што большая вартасць таго, што вось сама гэта мюнхенская канферэнцыя і пляцоўка, якая прадстаўляецца менавіта вось асноўнай групай, ну, гэта нейкі такі абсалютна эксклюзіўны фармат. Гэта, напэўна, самае лепшае, самае важнае, што ёсць у свеце, што тычыцца не проста бяспекі, а вось гэта перакрыжаванне афіцыйных поглядаў і пазіцый і экспертных.
І з гэтага гледзячы, я б сказаў, што больш нават, напэўна, цікава тое, што сюды прыехалі шмат якія былыя высокапастаўленыя асобы там еўрапейскіх краін, Расіі, Злучаных Штатаў Амерыкі, але таксама і некаторыя, я так адчуваю, гледзячы на іх і будучыя. Глядзі, вот калі мы гаворым, скажем, пра перамоўную пляцоўку, Мінск як перамоўную пляцоўку для кантактнай групы па урэгуляванню канфлікта на Донбасе, то заўсёды і беларускі бок на гэтым настойвае, што мы толькі перамоўная пляцоўка. Вот людзі сюды прыязджаюць, ну а мы вот кавы гарбаты паднесці і будынак тут забяспечыць. У дадзеным выпадку мы хто былі? Арганізатары, чыста якія вот там дапамагалі паліто зняць гасцям, ці ўсё ж такі паўнапраўныя ўдзельнікі? Прадстаўнікі Беларусі, вось як індывідуальныя ўдзельнікі, абсалютна былі паўнапраўнымі. Вось я, напрыклад, у тым жа статусе знаходзіўся, што і, скажем, прэзідэнт Арменіі, там і астатнія асобы. А з пункту гледжання арганізацыйнага зразумела, што галоўны арганізатар і ініцыятар гэтага гэта Мюнхенская канферэнцыя. Але было відавочна, што з пункту гледжання лагістыкі, канешне, беларускі МЗС, беларускі ўрад, адміністрацыя прэзідэнта дапамагалі. То бок, нават калі мы паглядзім на лога, якія выкарыстоўвались падчас розных сесій, ну, то там было адлюстраванне таго, дзе у якасці партнёра выступаў МЗС, напрыклад, вось учора быў такі вельмі цікавы абед, дзе прэзідэнт Косава і прэм'ер Сербіі як бы распавядалі сваё гледжанне на сітуацыю, якая на Балканах складаецца, шукалі некаторыя там кропкі паразумення паміж сабой. Ну, вось там беларускі МЗС выступаў як афіцыйны суарганізатар гэтага абеда. Ну, вось такого кшталту партнёрства было. Ну, ты вот сказаў, што ўсё ж таки вырашыў ухіліцца ад адказу пра топ-5 там персон. Але я могу назваць, але добра, я разумею, таму што сапраўды усе ў роўных правах, і Яўген Прыгерман, і прэзідэнт Арменіі, груба кажучы. У гэтым адметнасць фармата, дарэчы, чаму ён такі цікавы. Але вот тады мне цікава тое, што былі нейкія там падзеі. Там, ну, да прыкладу, сустрэча прэм'ер-міністра Сербіі і прэзідэнта Косава, ну, вот такого кшталту, ці заявы, якія па выніку гэтай канферэнцыі будуць абмяркоўвацца яшчэ пэўны час. Вот менавіта гэтая сустрэча ці гэтая заява. Я думаю, прынамсі две такія рэчы былі. Вось першае, то, што ты, Зміцер, узгадаў, гэта што тычыцца праблемаў на Балканах. Там сапраўды адбыўся, ну, вельмі такі станоўчы пазітыўны дыялог. Я не з'яўляюсь ніякім спецыялістам па Балканах, але нават з нейкіх такіх агульных ведаў я не чакаў, што вось такі, ну, скажем так, градус супрацоўніцтва ці нейкай схільнасці да супрацоўніцтва будзе падчас гэтай дыскусіі. Гэта было цікава, і, як казалі арганізатары, ну, гэта таксама дастаткова было для іх не то, каб нечакана, але прыемным фактам, які тут адбыўся. Так што, я думаю, пра гэта будуць працягваць казаць, у тым ліку ў кантэксце не проста двухбаковых адносінаў Косава і Сербіі, але ж і розных там планаў, якія гэтай краіны маюць у дачыненні да Еўрапейскага Саюза і НАТО. Таму ж такая ўвага, што, скажем, там Сербія даўно вядзе гэты дыялог пра магчымасць далучыцца да ЕС, і еўракамісар Хан учора быў, сустракаўся з прэм'еркай Сербіі. Так што вось гэта тэма будзе. І другое, тое, што адбылося падчас сустрэчы ў Палацы Незалежнасці і выступе Александра Лукашэнкі, я вось учора і сёння шмат ад каго чуў з удзельнікаў, як палітычных, так і экспертных, што іх, ну, неяк закранула вось гэтая прапанова, што тычыцца магчымасці Беларусі выконваць нейкую дадатковую ролю, там, ці на мяжы паміж Расіяй і Украінай, ці па імплементацыі дамоўленасцяў, калі такія дамоўленасці будуць па правядзенні выбараў, там, скажем, на тэрыторыі ДНР, ЛНР. Вось нам падаецца, што мы ж уже не першы раз гэта чуем, так, у нейкіх формах, і больш канцэнтраваны Лукашенко пра гэта сказаў на мінулым тыдні падчас сустрэчы з Парашэнкам там у Гомелі на форуме рэгіёнаў, але тое, што гэта тут прагучала, ну, я бачу, што шмат для каго гэта былі новыя такія ідэі, і шмат у каго яны, паўтаруся, цікавасць выклікалі. Іншая справа, што Лукашенко учора сам падкрэсліў, што гэта магчыма толькі тады, калі Украіна афіцыйна, Расія афіцыйна пагодзіцца, і там нейкі мандат такі Беларусі, ці не абавязкова толькі Беларусі дадуць. Сапраўды, вот гэтая заява выклікала шмат абмеркаванняў, і мне вечарам учора тэлефанавалі з калегі журналісты з украінскіх розных СМІ, і здзіўлена так пыталіся, вот як ты думаеш, гэта такая заява, яна здарылася пасля чаго? Нешта вот Парашенко нешта там папрасіў,
у Лукашэнкі, ці там Лукашенко з Путіным нешта вот так вот таемна дамовіліся, і ён высунуў такую прапанову. Што гэта і што за гэтым можа стаяць? Я так думаю, вот маё меркаванне можа быць лёгка прапаноўваць тое, што хутчэй за ўсё не будзе выкананае. Ты толькі што сказаў, мандат калі дадуць і Расія, і Украіна. Мне цяжка ўявіць, што абодва гэтыя бакі вот раптам дамовяцца і скажуць: ну давайте, вот хай тут Лукашенко нам тут на мяжы парадак установіць. Так, а там справа не ў тым, што ім трэба заново дамовіцца. Справа ў тым, што ёсць мінскія пагадненні, дзе гэта ўсё прапісана. І наколькі я разумею, вось Лукашенко менавіта ў гэтым кантэксце і прапановаў, што ёсць разуменне немагчымасці далей рухацца ў выкананні мінскіх пагадненняў, ніякай альтэрнатывы няма, у тым ліку і таму, што гэта зафіксаваная аснова для перамоваў у Савеце бяспекі ААН. І як ідэя дзеля таго, каб прасунуцца крышачку наперад, вось ён і прапановвае, што калі будзе больш такая тэхнічная дамоўленасць паміж, хаця яна, канешне, не тэхнічная ў выніку, паміж Украінай і Расіяй, што, скажам, яны робяць наступны крок у выкананні мінскіх пагадненняў. Ёсць жа вядомы там план Штайнмайера, які прапановвае пэўныя ідэі, якім чынам правесці і выбары ва ўкраіне, я маю на увазе на час ДНР, ЛНР, і каб былі гарантыі таго, што калі гэтыя выбары не будуць прызнаныя АБСЕ, то, адпаведна, і вынік іх не ўлічваўся. Так што гэта ўсё, наколькі я разумею, у развіццё гэтых ідэй гэтага працэсу. Но, зноў ж такі, гэта не такія ўжо новыя рэчы для нас, тых, хто тут у Беларусі адсочвае. Насам жа рэч, нават калі мы вернемся там 4 гады таму, калі толькі крызіс пачынаўся і быў у гарачай фазе, некаторыя такія, наколькі я памятаю, рэчы Лукашенко ўжо і тады казаў. Была ж вось гэтая знакамітая яго размова з Тускам. Мы дакладна не ведаем, што там было, але ж вось ён учора спасылаўся на гэту размову, і тады, наколькі я памятаю, вось пэўныя такія ідэі па патэнцыяле Беларусі для больш актыўнага ўдзелу для дээскалацыі сітуацыі ён выказваў і ў той час. Ну так, сапраўды, пакуль гэта, канешне, нічога не спрацавала. Добра, мы ўжо зразумелі, што падзея была вельмі важная. Тым не менш, вот прайшла яна. І што? Вот была прынятая нейкая рэзалюцыя, рашэнне, там, загад, там, што, якую трэба выканаць да такога-то там числа, ці што? Ну, гэта, ў прынцыпе, не ўрадавая канферэнцыя, таму ніякіх вось такіх рэчаў там не можа быць. Больш за то, фармат асноўнай групы, ён якраз-такі прадугледжвае такія найбольш актыўны, інтэнсіўны мазгавы штурм дзеля таго, каб пад канферэнцыю ўжо самую галоўную, што ў лютым адбываецца кожнага года ў Мюнхене, выйсці з нейкімі патэнцыйна напрацоўкамі, таму што там у Мюнхене якраз-такі асноўны акцэнт на палітычны афіцыйны ўзровень. Там шмат якія прэзідэнты, там прэм'ер-міністры удзельнічаюць і гэтак далей. Таму увогуле ніякіх чаканняў ад гэтага не магло быць, што тут будуць на выхадзе нейкія канкрэтныя дамоўленасці. Ну і потым я разумею звычайна вось гэтае пытанне, у тым ліку сродкаў масавай інфармацыі, ну а што, якой вынік, навошта збірацца? Но я як чалавек крышачку, які так займаецца ўсімі гэтымі пытаннямі, ну проста разумею, што дыпламатычны працэс, будь то ён афіцыйны ці сярод экспертаў, ён ці адбываецца, ці не адбываецца. І вось сам факт таго, што ён адбываецца, і падчас яго ёсць магчымасць людзям камунікаваць, ведаць адзін аднаго, зразумець лепш пазіцыі адзін аднаго. Гэта ўсё важна, таму што гэта ў выніку уплывае на палітычныя рашэнні розных там краінаў. Гэта уплывае на магчымасць выпрацоўкі ўжо потым на двухбаковай ці шматбаковай аснове нейкіх палітычных дамоўленасцяў. Так што вось я не хочу разлаваць проста людзей і журналістаў, але гэты працэс важен сам па сабе. Но у любым выпадку гэта была яшчэ адзін камень такі ў падмурак ці ў нашу такую базу таго, што Беларусь гэта пляцоўка для перамоў. Гэта відавочна, як бы каму гэта не падабалася. Дзякуй, мы перарвемся на невялічкую паузу. Я нагадаю, што ў студыі працуе Зміцер Лукашук, гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Разам з Евгенам Прэгерманам мы абмяркоўваем апошнія падзеі палітычныя, якія адбыліся ў Беларусі. У другой частцы пагаворым пра візіт памочніка дзяржсакратара ЗША Уэса Мітчэла ў Беларусь. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
Еўрарадыё. Навіны – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Кіраўнік Беларусі Александр Лукашенко сустрэўся з памочнікам дзяржсакратара ЗША Уэсам Мітчелам ды заявіў, што беларусы могуць стаць для ЗША самымі надзейнымі, сумленнымі ды шчырымі партнёрамі. Ці сведчыць гэтая сустрэча пра тое, што стасункі паміж Мінскам і Вашынгтонам палепшацца аж да вяртання паслоў? На гэтае ды іншае пытанне ў жывым эфіры Еўрарадыё адкажа кіраўнік экспертнай ініцыятывы «Мінскі дыялог» Еўген Прейгерман. Працяг гэтай размовы адразу пасля выпуску навінаў. Беларусь з'яўляецца неўтральнай перамоўнай пляцоўкай. Гэта для нас фактар бяспекі. Куды прыязджаюць людзі ў Беларусь, ёсць выбар быць перамоўнай пляцоўкай ці ваенізаванай пляцоўкай з базамі. Заявіў спадар Прейгерман. Слухайце працяг размовы адразу пасля гэтага выпуску навінаў. Трамваі вярнуліся да мінскага чыгуначнага вакзала. Вядомыя адзінка, сямёрка і чацвёрка. Працуюць у звычайным рэжыме. Аўтобус нумар 901, які замяняў часова трамваі, адмяняецца. Агулам на рэканструкцыю трамвайных шляхоў было патрачана $8,5 мільёнаў. Следчыя затрымалі маці нованароджанага дзіцяці, цела якога 9 кастрычніка знайшлі ў смеццевым баку ў Гродні. Паведамляе прэс-служба следчага камітэту. Міліцыя ўсталявала асобу. Гэта раней несудзімая 34-гадовая жанчына. Яе мацярынства пацверджанае ДНК. Жанчына была затрыманая, следчыя працуюць. Ёй узбудзілі крымінальную справу прычынення смерці па неасцярожнасці. Заўтра, 2 лістапада, у нашай краіне больш-менш дажджлівы дзень. Воблачнае надвор'е, уначы 5-11 градусаў вышэй за 0, удзень 14-18. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і прамовы. Разам з кіраўніком экспертнай ініцыятывы «Мінскі дыялог» Еўгенам Прейгерманам працягваем абмяркоўваць апошнія важныя палітычныя падзеі ў жыцці нашай краіны. У першай частцы мы абмеркавалі пасяджэнне ў Мінску асноўнай групы Мюнхенскай канферэнцыі бяспекі. Але была і яшчэ адна такая важная падзея – візіт у Беларусь дэлегацыі з ЗША на чале з памочнікам дзяржсакратара Уэсам Мітчелам. Наколькі я разумею, Еўген, такога ўзроўню дэлегацыя з ЗША даўно ўжо не было ў Беларусі. Наколькі я разумею, таксама. І мы памятаем, што гады 3, напэўна, таму вось такі візіт, які стаў таксама шмат у чым прарыўным, як лічаць, прынамсі, там амерыканскія, скажем, дыпламаты, гэта быў візіт намесніка памочніка міністра абароны Злучаных Штатаў Амерыкі. Па амерыканскіх стандартах гэта таксама вельмі высокая асоба дзяржаўная, але вось Уэс Мітчел, ён фактычна другая асоба ў дзярждэпартаменце, што тычыцца нашага рэгіёну. Так што, сапраўды. А можно сказать, вот мы, конечно, читаем, но мы ведаем, что не все с таких встреч выносится на публику. Можно сказать, что такая, якая была мэта основная визиту этого человека? В прынцыпе, я думаю, што мэта ў тым ліку патлумачыць, як Злучаныя Штаты Амерыкі бачаць далейшыя свае паводзіны, сваю палітыку, як у дачыненні да Беларусі, так і да рэгіёна. Я думаю, усе звярнулі увагу на тое, што недзе 2 тыдні таму Уэс Мітчел выступаў у Атлантычнай радзе, там у Вашынгтоне, і расказаў, фактычна пра новую стратэгію Злучаных Штатаў у дачыненні да рэгіёна. Калі ўжо больш дэталёва казаць, то ён насамрэч гэту ідэю прадстаўляў яшчэ некалькі месяцаў таму на іншых мерапрыемствах, але тут вось у Атлантычнай радзе гэта прагучала як нейкі праграмны такі выступ. І ўсе ж звярнулі ўвагу, што ён там нават сказаў, што і Беларусь куды большай цікавасцю Злучаныя Штаты разглядаюць. Я нават працытую, ён назваў Беларусь часткай бастыёна, які абараняе ад расійскага неоімперыялізма. Гэта, зразумела, крыху такая выцягнутая з кантэкста фраза. Я думаю, што калі намагацца тлумачыць, хаця, зноў ж такі, ён, напэўна, ж і прыязджаў, каб сам патлумачыць, што я меў на ўвазе. Я, на жаль, на сустрэчы паміж імі Лукашенко не быў, таму не ведаю, што дакладна ён казаў. Але з таго выступу ў Атлантычнай радзе, відавочна, што гэта працяг вось тых стратэгічных дакументаў, якія апошнім годам паўтара амерыканская адміністрацыя прымала, што тычыцца знешняй палітыкі, бяспекі і абароннай палітыкі. Фактычна, вось калі так абагульняць, то галоўная тэза гэтых дакументаў у тым, што ЗША пераходзіць
шмат розных там размоваў пра шматбаковасць, пра інстытуцыяналізацыю ў свеце, пра, калі хочаце, ліберальны сусветны парадак, да канкрэтнай стратэгічнай канкурэнцыі, і называюцца два самых галоўных стратэгічных канкурэнта. Гэта Кітай і Расія. І калі ён казаў пра новую вось гэтую стратэгію ў цэнтральнай усходняй Еўропе, ён таксама называў і Кітай, і Расію. І ў гэтым сэнсе яны лічаць, што дадатковае развіццё сваёй прысутнасці тут эканамічнай, вось гэта адзін фактар быў, але ж паляпшэнне адносінаў з краінамі рэгіёну ў цэлым, яно можа быць такім стабілізуючым фактарам і нейкая такая супрацьвага уплыву, скажем, той же России ці Китая ў нашым рэгіёне. Гэта, конечно, асобная дыскусія пра ўсё гэта. Для Беларусі, на мой погляд, гэта прадстаўляе як пэўная цікавасць, але ж і патэнцыйныя пагрозы. І, напэўна, вось таму Мічелу трэба было прыехаць і патлумачыць, што ён тут бачыць і разумее. Калі прыгадваць апошнія папярэднія, скажем так, прыезды высокіх, там, сярэдніх там, ці іншых, ну, досыць прадстаўнічых чыноўнікаў з ЗША, то паступова нашы адносіны налажваліся, асабліва, от, калі казаць пра адносіны такія дыпламатычныя. Таму што пачалі нават зноўку ў Мінску выдаваць амерыканскія візы. Ці можна казаць пра тое, што гэты візіт – это сведчанне таго, што набліжаецца час вяртання паслоў от амерыканскага ў Мінск, беларускага ў Вашынгтон? Думаю, што ў пэўнай ступені можна. Я звярнуў увагу на тое, што часова павераная ў справах Злучаных Штатаў Амерыкі тут у Беларусі, здаецца, на мінулым тыдні дала кароткі каментар Радыё Свабода, дзе я сказала, што галоўная задача яе знаходжання тут прапрацаваць пытанне вяртання пасла. І яна нам сказала, што спадзяецца, што не дапрацуе вось той тэрмін, які адводзіцца на яе місію тут, таму што можа так адбыцца, што раней уже будзе прызначаны амбасадар, і яна ці стане гэтым амбасадарам, ці з'едзе, але ж гэта ўжо асобнае палітычнае рашэнне. То есть можно спадзявацца, што пацяпленне адносінаў дойдзе ўжо і да такой ступені. Ну, відавочна, што гэты крок стане такой, ну, не кропкай, але вельмі важнай рэчай на шляху вось паўнавартаснай нармалізацыі адносін. Тут можна ў двух словах сказаць, што вось пасля 2010 года, калі зноў гэты нашы беларуска-амерыканскія адносіны абвалілись вельмі нізка, там быў крызіс 2008 года, калі амбасадары з'ехалі, потым было паляпшэнне некалькі год, і потым вось крызіс як у адносін ЗША, так і ЕС. Потым была абраная такая стратэгія, ну, якія дыпламаты называюць малых крокаў, але важна было тое, што з аддушкі гэтых паўсядзённых, штодзённых перамоў адносінаў выносілись найбольш праблематычныя пытанні. І гэта стварыла магчымасць дабіцца хаця б нейкага прагрэсу па тых пытанняў, дзе агульны інтарэс відавочен. Ну і потым апошнімі гадамі мы сапраўды бачылі вось такі ўжо эпахальныя, калі хочаце, ну гэта крышачку такое высокае слова, дасягненні, у тым ліку вось тое, што усім грамадзянам Беларусі пачалі выдаваць візы і гэтак далей. Ну і таму яшчэ раз падкрэслю, што калі вернуцца амбасадары, гэта будзе ўжо такая паўнавартаснае завяршэнне ўсёй гэтай гісторыі, паўнавартасная нармалізацыя. Заўсёды да апошняга часу, вот, калі былі прадстаўнікі розных структур дзяржаўных ЗША тут у Беларусі, яны заўсёды казалі і падкрэслівалі падчас размовы з журналістамі, што, сустракаючыся з беларускімі чыноўнікамі, яны заўсёды не пакідаюць па-за ўвагай пытання правоў чалавека, свабоды слова, свабоды СМІ і гэтак далей. Ну, звычайныя дэмакратычныя каштоўнасці, як мы гэта кажам. Зараз вот падчас візіту спадара Мітчела, ну, паколькі мы маглі сачыць за тым, што там адбывалася падчас яго сустрэчы з Лукашэнкам толькі альбо з сайта прэзідэнт Говбай, альбо з сайта Белта, незразумела, вот Мітчел узгадаў гэта ці не, ці вот ён як прадстаўнік адміністрацыі Трампа, там ужо змяніўся нейкая там сітуацыя, ўжо пра гэта не асабліва кажуць. Ну, я ведаю ж выключна з тых жа крыніц, што і вы, то прэзідэнцкі сайт Белта, я яшчэ пашукаў там на амерыканскіх крыніцах, пакуль нічога такога не знайшоў. Так што я не ведаю, ці ўздымались гэтыя пытанні ці не. Але вось адзін цікавы момант з такіх назіранняў. Мне падаецца, што вось гэты візіт, тое, што было сказана публічна, у тым ліку дачынення да пытання амбасадара, паказвае, што некаторыя ранейшыя візіты, калі высокапастаўленыя амерыканцы сюды прыязджалі, не такога ўзроўню, але тым менш важныя,
і казалі, што мы як бы не супраць вось прагрэсу па амбасадарах, але ёсць там нейкія ўмовы. І ці то яны звяртались да вось пытання правоў чалавека, дэмакраты, ці то да іншых нейкіх пытанняў, але выглядае так, што гэта была такая нейкая індывідуальная ініцыятыва тых людзей, якія гэта казалі. А насамрэч ніякіх умоваў, якія выцякаюць там ці то з заканадаўчых нейкіх асаблівасцей у Злучаных Штатах, ці інстытуцыянальных няма. Зразумела. Добра. Яшчэ адзін цікавы момант. Мы ўжо чулі 2 разы ў выпуску навінаў гэты сказ, тое, што сказаў Лукашенко. Дакладней, от калі вырваць з кантэкста, так бы мовіць, але ён сказаў, што беларусы могуць стаць для ЗША самым надзейным, шчырым і гэтак далей там партнёрам. Гэта сапраўды вот так? Ці гэта слова кшталту таго, вот як на сустрэчы там з Парашенко, Гомель вельмі падобны на украінскія гарады, там... Ну, ён жа падобны. Да, там на сустрэчы з Пуцінам там беларускія гарады кажуць, што это расійскія. Так само шмат у чым падобны. Да, Так, а я насамрэч не бачу нейкіх супярэчнасцяў тут. Зразумела, што Лукашенко... Ну, то есть, просто это ветліва, ён так сказаў, вот, каб вот, ну, чалавеку прыемна зрабіць, скажем так. Ці вот за гэтым нешта стаіць? Так я кажу, я не бачу тут супярэчнасці. У Лукашенко ёсць свой рытарычны стыль, таму ён ось гэта так упаковвае, як іншыя людзі, напэўна, б не упаковвалі гэтай фразы. І тут зразумела і ветлівасць, але відавочна, што для нас вельмі важныя адносіны і з Расіяй, і з Украінай, і за Злучанымі Штатамі Амерыкі. Вось учора Лукашенко зноў паўтарыў сваю логіку падчас сустрэчы з асноўнай групай Мюнхенскай канферэнцыі. Логіку, чаму ён увесь час кажа, што вельмі важна, каб Еўрапейскі Саюз заставаўся моцным, аб'яднаным і важным гульцом вось у сусветнай палітыцы. Таму што я тут з ім абсалютна на 100% згодны. Ён кажа, што ёсць сістэма, ёй ёсць нейкія апоры. Калі гэтых апораў болей, то сістэма больш устойлівая. І відавочна, што для Беларусі, якая знаходзіцца вось у тым рэгіёне, які пачынае трэсці кожны раз, калі нешта здараецца з гэтымі апорамі, калі яны паміж сабой там неяк ваююць і гэтак далей, то для нас, зразумела, вельмі важная тут як мага больш шчыльная, актыўная, глыбокая прысутнасць усіх вядучых гульцоў. Іншая справа, і тут таксама трэба на гэта звярнуць увагу, тое, што надае сайт беларускага прэзідэнта, Мішэл сказаў, што ён з разуменнем ставіцца да тых адносінаў, якія ёсць паміж Беларусі і Расіяй. І вось тут у чым нейкая такая інтрыга, я пабачыў пасля заяваў Мітчела ў Атлантычнай радзе, там шмат узбуджаных было каментароў з расійскага боку. Зразумела, што нам ніяк, нашым інтарэсам не адпавядае, каб праз больш шчыльная і глыбокая супрацоўніцтва з Злучанымі Штатамі Амерыкі у нас там нейкія праблемы дадаткова ўзніклі з расіянамі. Таму тут вось такая палітыка, што з'яўляецца мастацтвам магчымага, будзе заключацца ў тым, якім чынам наладзіць гэтыя адносіны з Злучанымі Штатамі Амерыкі, каб яны былі сапраўды вось такімі трывалымі і эканамічна, і палітычна. І ў гэты жа час не зрабіць ніякіх праблемаў з Расіяй, проста таму, што яны паміж сабой не могуць зараз ніякіх кантактаў агульнай мовы знайсці. І для нас, ось, калі дадаваць да сяго, што я ўжо сказаў, конечно, тут адзіная магчымасць, гэта проста неяк у тым ліку ім дапамагаць. Не кажу там стратэгічны дыялог выбудоўваць, але ж вось таксама магу паслацца на некаторыя дыскусіі сёння падчас канферэнцыі Мюнхенскай. Напрыклад, мы б маглі тут адыгрываць ролю такога дээскалатара па канкрэтных сітуацыях, якія могуць узнікаць там у выніку вучэнняў, напрыклад, ваенных, ці ў выніку нейкага непаразумення. Зараз жа там Злучаныя Штаты аб'явілі аб выхадзе з дамовы РСМД. І вось тут нейкія магчымасці такі есть, але вось агульная стратэгічная мэта паляпшаць, але адначасова не пагаршаць. А наколькі это ўсё ж таки у нас, на твою думку, атрымаецца? Бо з аднаго боку нам могуць сказаць у Крамлі: як жа ж так, вы нам тут кажаце, што мы тут стратэгічныя партнёры, браты навек і гэтак далей тут, а у гэты ж час кажаце амерыканцам, што самыя шчырыя, надзейныя там партнёры. Ну, зноў-такі, калі нехта будзе фіксавацца на рытарычных прыёмчыках, гэта адна справа, іншая справа, калі фіксавацца на сутнасці. Сутнасць таксама заключаецца ў тым, што Расіі патрэбныя каналы камунікацыі са Злучанымі Штатамі Амерыкі. Расія першая, хто не зацікаўленая ў тым, каб давесці сітуацыю вось у свеце, у сваіх адносінах са Злучанымі Штатамі Амерыкі, калі не будзе увогуле нічога іншага, акрамя адчуванне, што вось заўтра вайна, як так бы мовіць, да? І таму ў гэтым плане зразумела, што і для Расіі, Беларусь, як вось гэта нейкі такі канал камунікацыі, яна можа быць патрэбнай. Таксама мы добра разумеем, што шмат хто ў Расіі як бы глядзіць на Злучаныя Штаты Амерыкі і не бачыць
паміж сабой злучанымі штатамі не толькі Беларусі, але ж там, скажем, і Берліна і Брюсселя не бачыць. Гэта такое, ну, больш геапалітычнае стаўленне, якое вынікае з доўгай гісторыі, у тым ліку гісторыі Савецкага Саюза, калі Масква, зразумела, першы ці другі горад у свеце, які вызначаў сусветную палітыку. Але, ну, вось так развіваецца сёння міжнародная сітуацыя, што ўсе вось гэтыя беларускія ініцыятывы, яны могуць быць на карысць як Захада, так і России. Але зразумела, што тут і шмат розных пытанняў. Але Беларусь, я думаю, і Лукашенко ж пра гэта кажа, і любы іншы палітык на яго месцы, ён мусіць глядзець так, што ёсць вось у нас канкрэтна ваенна-палітычныя дамоўленасці з Расіяй, да? Гэта значыць, што ёсць пэўныя рысы, праз якія мы перакрочыць не можам. І чаму ж, напрыклад, такое узбуджэнне зараз ад гэтага форта Трампа? Таму што ўсім зразумела, што калі ён будзе у Польшы, то вось гэта будзе велізарным выклікам для магчымасці ў Беларусі. Вот добра, што нагадаў пра форт Трамп, і памятаеш, у першай частцы ты такой добры сказ сказаў, што лепей быць перамоўнай пляцоўкай, чым вайсковай пляцоўкай. Можа быць, ёсць ж гэтыя ўсе планы расейцаў размясціць тут у нас авіябазу, можа быць, нехта кажа нават пра базу там ракет стратэгічнага прызначэння. Можа быць, візіт Мітчэла скіраваны на тое, каб любымі сродкамі не дапусціць размяшчэнне тут расійскіх ваенных баз? Ну, любымі сродкамі не дапусціць, самы лагічны крок тады будзе не ставіць ніякіх базаў у Польшы. І, дарэчы, гэта ж не вырашанае пытанне, просто што я разумею добра палякаў, чаму яны хочуць гэта, да, і што яны будуць настойваць на гэтым, але з амерыканскага пункту гледжання вось гэта будзе вельмі такі адпаведны лагічны сігнал, калі яны не хочуць ніякага ваенізацыі Беларусі. Але зразумела пытанне куды больш цяжка, і зразумела, што ён жа падкрэсліў у выступе Мітчэла, маю на ўвазе у Атлантычнай радзе, што яны разглядаюць суверэнітэт краіны, і ўчора ён сказаў тут у Менску, што суверэнітэт і тэрытарыяльную адзінасць краіны як нейкую гарантыю таксама стабільнасці тут ва ўсходняй Еўропе. Так што, ну, зразумела, гэта ўсё абмяркоўваецца. Ну, а чым Амерыка можа дапамагчы цэласнасці і суверэнітэту Беларусі? Можа, па-першае, вось кантраляваць дзеянні іншых сваіх партнёраў па НАТО, напрыклад, каб яны не гулялі на эскалацыю сітуацыі, таму што шмат у каго, ну, у балтыйскіх краінах, у Польшы, ва ўкраіны ёсць ну, такі відавочны імпульсы, яны таксама шмат у чым аб'ектыўныя, каб крыху падвышаць вось гэты градус напружанасці, таму што праз гэта яны тады атрымоўваюць больш палітычнай, ваеннай і часткова фінансавай увагі ад сваіх іншых там саюзнікаў, у тым ліку Злучаных Штатаў Амерыкі. Але для нас гэта азначае вось набліжэнне да той чырвонай вельмі небяспечнай рысы, пра якую я ўжо казаў. Так што вось гэта могуць дапамагчы. Ну і другое, вось ёсць усім вядомы выдатны эканаміст Мізес. Ён неяк пісаў, што калі тавары, там, ну, ён пісаў пра тавары, можна дадаць грошы, там, капіталы, да, эканамічныя фактары не перакрочваюць праз мяжу, тады праз яе пачнуць перакрочваць войскі. Так што я думаю, што куды лепш для стабілізацыі было б, скажам, тут актыўная прысутнасць эканамічная Злучаных Штатаў Амерыкі. Мітчэл пра гэта казаў 2 тыдні таму, так што паглядзім проста, у якой форме гэта можа адбывацца, ці і ўвогуле можа адбывацца, ці не можа. Ну і на заканчэнне, коротка, ўсё ж такі, наколькі сур'ёзна, наколькі адсоткаў змянілася ў лепшы бок стаўлення ўсяго свету, Захаду да Беларусі як да, ну, перамоўнай пляцоўкі? У параўнанні з якім перыядам гістарычна? Ну, у параўнанні, скажем, з 10-м годам. Ну, я думаю, тады, напэўна, на 83,9%. А калі з 15-м годам? Ну, з 15 там ужо быў прагрэс па гэтых мінскіх дамоўленасцях. Ну, калі без жартачкаў, то, ну, відавочна, што гэтае стаўленне змяняецца. Тут не проста, што яно з дрэннага на нейкае станоўчае змяняецца, але тут важна, што пра краіну пачынаюць ведаць больш і лепш. Вось я чуў учора і сёння ад кожнага другого, што вось мы шмат чаго не ведалі, мы цяпер бачым, нават не ў плане таго, што яна ўнутры сябе прадстаўляе, а што такое Беларусь для рэгіянальнай сітуацыі, якія ў Беларусі ёсць магчымасці і адначасова, якія ёсць абмежаванні, якія абавязкова трэба ўлічваць, каб пазбегнуць тут нейкіх непрыемных сцэнараў. Дзякуй вялікі, Яўген Прыгерман, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Мы абмяркоўвалі Мюнхенскую канферэнцыю і візіт памочніка дзяржсакратара ЗША ў Беларусь.